Даць нерухомасці, якая засталася незапатрабаванай, новае жыццё. Гэта адна з задач, якая востра стаіць перад камітэтам «Гомель-аблмаёмасць». Пакінутыя аб'екты трэба выкарыстоўваць і актыўна ўцягваць у гаспадарчы абарот. Для гэтага рэгулярна праводзяцца аукцыёны. Так, зараз для арганізацыі і пашырэння бізнесу вытворчая плошчы з неабходнай інфраструктурай прадае «Гомель-аблбуд». Падрабязнасці ў наступным сюжэце. У апошнія гады Гомельская вобласць лідзіруе па колькасці аб'ектаў, якія набылі новых гаспадароў. Нехта даўно марыў аб адкрыцці ўласнай справы, шукаў падыходзячыя плошчы, іншыя дзякуючы такім аб'ектам змаглі палепшыць свае жыллёвыя ўмовы. Накірункаў для надання новага статусу старым будынкам мноства. Сёлета ў гаспадарчы абарот патрэбна было ўвесці 600 аб'ектаў камунальнай уласнасці і адкрытых акцыянерных таварыстаў. Зараз гэтая работа зроблена на 65%. Асноўны спосаб купіць памяшканне праз аукцыёны. Зараз да продажу гатовы амаль 400 аб'ектаў нерухомасці. З іх каля 140 можна набыць усяго за одну базавую велічыню. Всем желающим приобрести недвижимость сегодня государством установлен ряд преференций и льгот. Это в первую очередь понижение начальной цены продажи вплоть до базовой величины. Гатовыя да продажу аб'екты «Гомель-аблбуда» знаходзяцца ў 8 райцэнтрах вобласці. Сярод іх Жлобін, Добруш, Гомель, Чачэрск і іншыя. Гэта вытворчыя плошчы з неабходнай інфраструктурай і асобныя аб'екты нерухомасці. Плошча 20 квадратных метраў да 9,5 тысяч. Да ўдзелу ў гандлі рыхтуюць і аб'екты «Гомель-аблбуда» ў Кранёўцы Гомельскага района. Здесь ёсць імущество «Гомель-аблстроя», которое будет выставляться на аукционные торги в связи с тем, что сама организация находится в стадии банкротства. Мы находимся возле здания производственного корпуса. Здание большое, площадь его порядка 6000 квадратных метров. Оно пригодно для производства деревообработки, для производства строительных конструкций, то есть предложено на продажу. Еще в этом комплексе будет входить котельная и сушильные камеры. За этим зданием находится здание склада, а также при выезде административное здание, проходная. Весь комплекс будет стоить, сами здания, в районе 2 300 000, но в интересах покупателей данная площадка будет разделена на лоты. Усю информацию об аукционах можно удокладнить у специалистов комитета «Гомель-аблмаёмасць» по номеру 70-13-88 альбо знайсці на официальном сайте. Марина Джалая, Анастасия Кучинская, Александр Харлампа, Телерадио, компания «Гомель».